Чаго хоча Лукашенка і за што ён апраўдваецца? Што здарылася з былым спецназаўцам і ў які скандал трапіў Валерый Сахашчык? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка патрабуе мардабой. Сёння ён прыляцеў у Касцюковічы, што на Магілёўшчыне. Там ён павучыў сваіх чыноўнікаў працаваць, паглядзеў на чыста вымытую агратэхніку, а таксама адказаў, чаму ў Беларусі збіраюць камяні ўручную. Где-то я прочитал в обзоре, что наши эти беглые мерзавцы озаботились, что у нас камни собирают люди, школьники, студенты, военные и прочее. А на Западе уже техника есть для этого. А у нас ее нема. Слушай, не то, что в твои времена, в мои была техника для сбора камней. Но надо деньги считать иногда. Таксама Лукашенко прыдумаў чарговую інавацыю. Да зносу старых фермаў ён загадаў падключыць ратавальнікаў Міністэрства надзвычайных сітуацый, а таксама вайскоўцаў. Пасля Лукашенко выступіў перад бюджэтнікамі, і тут яго ўжо панесла пра ўсё на свеце. Лукашенко сам сябе пахваліў, што выратаваў забруджаныя пасля Чарнобыля тэрыторыі, паўтарыў, што марыць пра другую атамную электрастанцыю, а таксама традыцыйна аблаяў захад і сваіх апанентаў. Загаварыў ён і пра ўдзел беларусаў на Алімпіядзе. Туды, нагадаем, нашых спартсменаў пусцяць толькі ў нейтральным статусе, а гэта значыць без чырвона-зялёнага сцяга, гімна і ўсяго іншага. Тут Лукашенко зноў не стрымаўся. Но если уж ты отобрался и едешь туда в нейтральном статусе, набей им морду. Покажи, что ты настоящий белорус. Мы все равно будем понимать, что ты белорус. И когда ты выйдешь не под своим флагом, победителем, это для нас хорошая тема для того, чтобы мы им еще политически морду набили. Акрамя таго, занепакоіўся ён і выпускнікамі. Па яго словах, трэба забараніць ім ездзіць на лімузінах і святкаваць выпускныя ў забаўляльных установах. Маўляў, сціпла пасядзіце ў школе і дастаткова. Какой-то там крутяк тебе помог, или ты побогаче, ты лимузин заказал. 7, 8, 12 метров. Приехал твой отпрыск в школу. А как другие смотрят? А как родители смотрят на это? Это неправильно. Нам нельзя это культивировать. Нельзя нам это поддерживать. Это плохо, это отвратительно. И я вот члены правительства здесь, руководитель адміністрацыі прэзідэнта, возьмите это жестоко на контроль. Тут цікавы і яшчэ адзін момант. Пра гэтую паездку Лукашэнкі яшчэ да ўсіх афіцыйных абвестак паведаміў канал Антона Матолькі. Прычым блогер заўважыў, што ў суседні з Касцюковічамі раён экстрана перакінулі адно з падраздзяленняў супрацьпаветранай абароны. Ну, так, на ўсякі выпадак. Але гэта і не дзіўна, бо што-што, а пытанне бяспекі Лукашенка не ігнаруе. Звярніце ўвагу на кадры Касцюковічаў за спіною Лукашэнкі час яго выступу. На вуліцах няма ні душы. Раптоўна памёр былы спецназавец і актывіст праўладнага аб'яднання сілавікоў. Мінчук Андрэй Каралюк служыў тэрміновую службу ў першай асобнай міліцэйскай брыгадзе беларускай сталіцы. Пасля ён быў актыўным удзельнікам ветэранскай арганізацыі міліцэйскага спецназа пад назвай «Чесць». Яна ў апошнія месяцы пастаянна арганізуе вайсковыя зборы для баявога зладжвання добраахвотнікаў ветэранаў са спецпадраздзяленняў міліцыі і ўнутраных войскаў. Гэта робіцца нібыта для спынення дзеянняў дыверсійна разведавальных груп і незаконных узброеных фарміраванняў, а ўзначальвае гэтую ветэранскую арганізацыю палкоўнік Дмітрый Паўлічэнка, сумна вядомы спецназавец, якога падазраюць у датычнасці да знікненняў апанентаў Лукашэнкі ў 90-х. Што канкрэтна здарылася з Каралюком, дакладнай інфармацыі няма, але ходзяць чуткі пра хваробу. Вядома, што былога спецназаўца не стала ў канцы сакавіка, яму было ўсяго толькі 40 гадоў. Так званы міністр абароны ў кабінеце Святланы Ціхановскай Валерый Сахашчык трапіў у скандал. У канцы красавіка да журналістаў Белсата трапіў ліст Сахашчыка, у якім той папярэджваў пра магчымыя правакацыі супраць беларускай энергетычнай інфраструктуры. Паводле таго ліста, нібыта беларусы з Літвы і Польшчы, якія звязаныя з добраахвотніцкімі аб'яднаннямі, рыхтавалі ударныя беспілотнікі, каб атакаваць аб'екты ў Беларусі. Дарэчы, пасля падобнае гаварыў на ўсебеларускім народным сходзе і старшыня
кіраўніка КДБ Іван Терцель. Цяпер заказчык паўтарыў, што той яго ліст быў сапраўдным і пагроза правакацыі, пра якую пісалася ў ім, сапраўды існавала. Адпаведную ж інфармацыю ён нібыта атрымаў з афіцыйных крыніц у кампетэнтных ведомствах шэрагу заходніх краін. Мэтай жа ліста было апавяшчэнне пра магчымыя наступствы ўсіх, хто мог быць неяк звязаны з гэтай сітуацыяй. Але хто гэтыя усе, праўда, не зразумела. Як кажуць, заказчык разаслаў яго максімальнай колькасці адрасатаў, але ж сам ён сцвярджае, што да беларускіх спецслужбаў ліст трапіў праз нейкую уцечку. І вось што гэта ўсё было, да канца не вельмі зразумела. Версій існуе вельмі шмат, а вось дакладных адказаў не вельмі. У выніку, свядома ці не, тым сваім лістом Валерый Сахашчык добра падыграў лукашэнкаўцам у нагнятанні абстаноўкі. Страшная гісторыя адбылася ў Салігорску. Там маладая мама пазваніла ў хуткую і сказала, што яе нованароджаны сын упаў са спавівальнага століка. Калі прыехалі медыкі, малы быў яшчэ жывы, але ў яго былі цяжкія траўмы. У дзіцяці дыягнаставалі пералом чэрапа і удар галаўнога мозгу. Хлопчыка забралі ў рэанімацыю, але выратаваць, на жаль, не змаглі. Тады гэтай справай заняліся следчыя, у якіх адразу ўзніклі пытанні да гэтай гісторыі. Мама хлопчыка пачала блытацца ў дэталях здарэння, а пасля адкрыта спытала, якое пакаранне будзе, калі яна раскажа праўду, а праўда аказалася вельмі шакуючай. Як аказалася, 19-гадовая дзяўчына выпадкова зацяжарыла ад дарослага сябра. У выніку пара распісалася, але дзяўчына засталася жыць не з мужам, а са сваёй маці. Да нараджэння дзіця яна не была гатовая, з малым ёй было вельмі цяжка. І ў той ракавы вечар маладая мама проста не вытрымала капрызаў і плача малога і проста шпурнула яго на падлогу, а пасля яна не спяшалася аказваць сыну першую дапамогу, пры тым, што рабіць гэта яна ўмела, бо яна была медыкам па адукацыі. Да таго ж, у яе ў тэлефоне знайшлі дадатковыя страшныя пацверджанні. Ад самай раніцы дзяўчына шукала ў інтэрнэце, як аддаць дзіця ў прытулак, чытала пра смерці дзяцей у выніку падзення і абмеркаванне такіх трагедый на форумах. Цяпер 19-гадовая дзяўчына знаходзіцца пад вартай і яе чакае суд за забойства. Максімальнае пакаранне, якое ёй пагражае, гэта 25 гадоў калоніі, бо беларускія законы забараняюць прысуджаць жанчынам пажыццёвую альбо вышэйшую меру. Яшчэ адна жудасная трагедыя адбылася ў Брэсце. Там рэпетыцыя аматарскага тэатра скончылася вялікай бядой. Маладыя хлопцы і дзяўчаты захоўвалі рэквізіты касцюмы ў здымным гаражы. Электрычнасці там не было, таму музычную калонку засілкоўвалі ад бензагенератара, які стаяў у падвале. Гэта і прывяло да трагедыі. Увечары 28 красавіка пасля чарговай рэпетыцыі 17-гадовы хлопец спусціўся ў падвал, каб выключыць той генератар. Неўзабаве дзве дзяўчыны, што былі наверсе, пачулі ягоны кашаль і хрыпы. Адна з іх спусцілася ў падвал, аднак таксама стала кашляць і клікаць сяброўку на дапамогу, а пасля страціла прытомнасць. Выцягнуць маладзёнаў з падвала змаглі мужчыны з суседніх гаражоў. У выніку хлопец памёр, а дзяўчына застаецца ў бальніцы. У прычынах трагедыі зараз разбіраюцца, але падобна, што маладзёны проста учадзелі ад выхлапаў таго бензінавага генератара. Новая бяда у сына Віктара Бабарыкі Эдуарда. Хлопца, якога за падтрымку бацькі асудзілі на 8 гадоў, чакае яшчэ адзін суд. Эдуард адбывае пакаранне ў бабруйскай калоніі. Цяпер адміністрацыя завяла на яго справу за непадпарадкаванне. Гэта стандартная практыка для лукашэнкаўцаў, калі яны хочуць ускладніць жыццё палітычным вязням. Цяпер Эдуарда Бабарыку будуць судзіць па новай і, на жаль, няма сумневаў, што прызнаюць вінаватым. Вынікам будзе тое, што хлопцу накінуць яшчэ 1 год за кратамі. Што будзе, калі беларус паскардзіцца ў інтэрнэце на кепскія дарогі? У яго кватэру уломяцца сілавікі. Жыхар Віцебшчыны выклаў у тык-ток відэа, дзе паказвае кепскую дарогу каля вёскі. Той ролік рэпостулі нейкія блогеры ці медыя, якіх лукашэнкаўцы лічаць экстрэміскімі. Гэта таксама заўважылі сілавікі і ўламіліся ў кватэру таго мужчыны. Яго затрымалі і прымусілі запісаць іншыя відэа, цяпер ужо пакаяльныя, у якім міліцыя прымусіла затрыманага казаць, што з праблемамі трэба звяртацца ў дзяржаўныя органы, а не здымаць іх на відэа. Праўда, у выніку няшчаснага мужчыну не сталі судзіць ці закрываць на суткі. У сённяшніх абставінах, як не дзіка такое гучыць, гэта адносна добры фінал.
Чаго не хапае беларускім гарадам? Чыноўнікі лічаць, што помнікаў генацыду беларускага народа. Першы такі помнік ставіць у Гомелі, і выглядае ён вось так. Называецца гэта дрэва жыцця і прысвечана ахвярам генацыду беларусаў падчас Другой сусветнай. Прычым звярніце ўвагу на надпіс, што ў Беларусі загінуў кожны трэці. У савецкія часы афіцыйна прызнавалася гібель кожнага чацвёртага беларуса. Лукашэнкаўцы жа, як бачым, вырашылі, што гэтага будзе малавата. Акрамя таго, у надпісу прысутнічаюць аж дзве памылкі. Слова «бязвінным» па-беларуску пішацца з 2 літарамі «Н». Таксама трэба пісаць народа з «А» у канцы. У хуткім часе такія ж помнікі з'явяцца ва ўсіх абласных цэнтрах Беларусі. Адпаведны указ Лукашенко падпісаў яшчэ ў восені. У Беларусі ўсё менш вяскоўцаў і ўсё менш мужчын. Свежымі лічбамі насельніцтва падзяліўся Белстат. Па даных на пачатак года беларусаў было 9 мільёнаў 155 тысяч чалавек. З іх жанчын аж на 700 тысяч больш, чым мужчын, амаль 5 мільёнаў. Сярэдні ўзрост беларуса 41 год. Таксама аж 21% насельніцтва Беларусі жыве ў сталіцы. Афіцыйная колькасць жыхароў Мінска цяпер складае 1 мільён 992 тысячы чалавек. Ну і працягвае выміраць сяло, нягледзячы на ўсе высілкі Лукашэнкі. У гарадах жыве 78% беларусаў, альбо 7 мільёнаў 200 тысяч чалавек. На сяле людзей у разы менш, усяго толькі 1 900 000. Незвычайны госць трымаў Віцебск у страху. Скончылася ўсё яго забойствам. Гаворка тут, праўда, не пра крымінальнага аўтарытэта ці нейкага маньяка. Днямі ў Віцебску заўважылі дзікага ваўка. Жывёла свабодна бегала па горадзе і яе ніяк не маглі злавіць. Для аховы парадку на вуліцы нават вывелі дадатковыя міліцэйскія патрулі. А скончылася ўсё тым, што таго ваўка заўважылі ў Віцебскім раёне. Туды выехала міліцыя, якая і застрэліла бадзягу. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся у чацвер.